Святланы Каваленка удзел у народным форуме стаў момантам глыбокага ўсведамлення. Голас працоўнага чалавека сапраўды важны. Прынятыя стратэгіі развіцця і канцэпцыя бяспекі — гэта не проста дакументы, яны вызначаюць будучыню краіны. Тое, што маладых спецыялістаў рабочых прафесій запрашаюць у Палац Рэспублікі не як надзіральнікаў, а для ўнясення канкрэтных прапаноў, кардынальна змяніла яе погляд на ўласную ролю ў грамадстве. Жизнь, конечно, колоссально изменилась, потому что это большая ответственность — быть делегатом Всебелорусского народного собрания, особенно представлять интересы молодежи, не только Жлобинщины, но и вообще Гомельщины, и вообще молодежи в целом в Республике Беларусь. Нам это очень важно, потому что мы, молодые люди, мы разных, конечно, профессий, и мы входим в состав такого всенародного веча. Нам приятно, что наше мнение учитывается. И нас, вот таких молодых, возможно, даже где-то зеленых, да, людей, но приглашают не просто наблюдателями на это мероприятие, на это заседание, а конкретно для того, чтобы мы внесли какие-то свои поправки, свои предложения. За час існавання Усебеларускага народнага сходу ў краіне пабудавана выразная стратэгія абнаўлення інфраструктуры і захавання парадку. На пасяджэнні форуму асаблівую увагу надалі стану дарог. Для Жлобінскага раёна і БМЗ гэта канкрэтныя справы. Ад ямачнага рамонту да поўнай замены асфальтавага пакрыцця, чым штодзень і займаецца дарожная служба. Конкретно в работе после второго заседания Всебелорусского народного собрания мы приняли стратегию развития белорусского государства, социально-экономическую стратегию развития на ближайшую пятилетку. И вот конкретно, скажем так, из семи основ, вот, основ, а семи потенциалов, которые мы рассматривали, мне очень приятно, что заметили, вот как у нас, я мастер дорожный, заметили наши дороги. Глава государства дал указание улучшить состояние дорог на территории Беларуси. И очень приятно, что, скажем так, его решение, его вот такой, скажем так, указ был незамедлительно исполнен. Я вам хочу сказать, что, в принципе, и до этого как бы все делать, но сейчас, наверное, еще с большей ответственностью мы подходим к ремонту дорог. Ключавыя рашэнні Усебеларускага народнага сходу закранаюць не толькі эканоміку. Падтрымка маладзёжных ініцыятыў, пераемнасць пакаленняў і патрыятычнае выхаванне — асобыя напрамкі стратэгіі. На Жлобіншчыне гэтыя задачы рэалізуюцца праз жывы дыялог. У статусе дэлегата УНС Святлана сустракаецца са школьнікамі і працоўнымі калектывамі. Делегат ВНС все-таки — это колоссальная ответственность, и она действительно лежит на плечах, мне кажется, 24 на 7, потому что даже когда я ухожу в отпуск, я всегда говорю, что мастер дорожный в отпуске, но делегат ВНС, он работает 24 на 7. Делегат ВНС – это ответственность, это накладывает определенный такой отпечаток из-за того, что да, ты серьезный, ты в костюме, ты со значком. Но очень приятно, что, как я уже говорила выше, молодежь идет на контакт, ей интересно знать то, что происходит у нас в стране, ей интересно знать итоги заседаний ВНС. Они задают очень такие интересные вопросы касаемо конкретно будущего нашей страны. Развіццё і бяспека краіны залежыць ад штодзённага ўкладу кожнага, хто добрасумленна працуе на сваім месцы. Менавіта такі падыход, па меркаванні дэлегата Усебеларускага народнага сходу, ляжыць у аснове захавання парадку і памнажэння дасягненняў дзяржавы. Как говорит глава государства, сегодня нужно начать с себя, нужно посмотреть в зеркало и приехать на свое рабочее место и подумать на самом деле, а что для страны могу сделать я. Я у себя на заводе, у себя на предприятии, я маленький человек, и, конечно, мне еще трудиться и трудиться. Да, у меня есть какие-то достижения, да, на меня равняются люди, но это маленькая капелька того, что я могу сделать. И мне, конечно, очень приятно, что своей работой, своим трудом я могу приумножить вот то, что у нас есть в Беларуси хорошего, и могу, скажем так, помочь нашей стране развиваться, процветать и сделать ее еще красивее и сильнее. И пока мы вместе, действительно, мы непобедимы. Гісторыя Святланы — яскравы доказ таго, як рашэнні Усебеларускага народнага сходу змяняюць жыццё чалавека і цэлага рэгіёна. Адказная праца дарожнага майстра на зямлі і актыўная пазіцыя дэлегата аб'ядноўваюцца ў адзіную мэту: захаваць суверэнітэт, гарантаваць парадак і зрабіць родную Беларусь яшчэ больш прыгожай і моцнай. Крысціна Іванушкіна, Аляксандр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».